Лукашенко недавно нечакана заявіў, што ў выпадку супрацьстаяння з украінскай арміяй вынік для Беларусі будзе вельмі сумны. Беларусь очень уязвима в военном отношении, если Украина начнет атаковать Беларусь так же, как она атакует Россию. Пры гэтым яго прапаганда дзясяткі год прасоўвае вобраз магутных узброеных сіл Беларусі і палохае сваіх ворагаў. Еще сами не понимаете. Во что вляпались, да. Во что вы влезли. Ствараецца карцінка, што беларуская армія гатовая змагацца амаль на ўсім усходнім флангу НАТО і прарывацца нават праз Сувальскі калідор, каб адрэзаць краіны Балтыі ад рэшты Европы. Сувалский коридор в ближайшее время обязательно станет одним из тех точек, где начнется глобальное противостояние. Гэта намеснік начальніка факультэта генеральнага штаба военной акадэміі Беларусі Андрей Багадзель. Яшчэ далей пайшоў першы намеснік дзяржаўнага сакратара Савету бяспекі Беларусі. Павел Муравейка заявіў, што калі Літва фактычна забараніла нам перамяшчаць свае тавары праз мяжу, дык Беларусь мае ўсе падставы, каб прасекчы жыццёва важны для нас калідор моцай зброі. Мінула 3 гады. Як на армію, якая не мае баявога досведу, гэта даволі дзіўныя заявы. Ці моцная беларуская армія? Сёння мы ў гэтым будзем разбірацца больш дэталёва. Что же делает армию Республики Беларусь такой сильной? Праверыць, ці яна моцная, не так проста. Беларусь – закрытая краіна, інфармацыі вобмаль, не факт, што афіцыйнай можна давяраць, але іншай няма. Таму і ацаніць баяздольнасць мы можам толькі на падставе афіцыйных звестак. Если бы не было статистики, мы бы даже не подозревали о том, как хорошо мы работаем. Беларусь займае 70-е месца ў сусветным рэйтынгу армій за 2026 год. Гэты рэйтынг, дзе ўсяго 145 краін. Ён вымярае не толькі колькасць людзей у форме, а ўсю баявую моц краіны. Колькі ў яе танкаў, самалётаў, артылерыі і іншай тэхнікі, і наколькі яна здольная весці вайну. З чаго складаецца армія? Уявіце беларускую армію як 3 асноўныя блокі. Сухапутныя войскі – гэта галоўная сіла, тыя, хто будзе непасрэдна змагацца на зямлі. Пяхота на тэхніцы, танкі, артылерыя. Авіяцыя і супрацьпаветранай абароны – гэта самалёты і сістэмы, якія абараняюць неба. Спецыяльныя часткі – гэта дэсантнікі, спецназ, тыя, каго кідаюць на самыя складаныя задачы. Мы стоим на страже нашей страны. Мы первые те люди, которые пойдут в бой. Мы будем защищать эту страну до последней капли крови. Плюс яшчэ дадатковыя службы. Транспарт, дроны, тэрытарыяльная абарона – гэта людзі, якія мабілізуюцца лакальна ў сваім рэгіёне. А таксама штабы, вучэльні, тыл. Усё, што трымае машыну на хаду. Колькі ўсё гэта каштуе? У 25-м годзе на войска Беларусі пайшло прыблізна 1 мільярд 200 мільёнаў даляраў. Частка ідзе на ўтрыманне, а частка на інвестыцыі. Сусветная практыка гаворыць пра 50 на 50 або 60 на 40%. Вот в вооруженных силах Республики Беларусь уже на протяжении нескольких лет могу отметить, что мы выдерживаем этот стандарт. И это говорит о чем? О том, что вооруженные силы Республики Беларусь находятся в постоянном развитии. У 25-м годзе на войска ў Беларусі, як я ўжо казаў, пайшло прыблізна 1 мільярд 200 мільёнаў, але ці шмат гэта? Сукупны абаронны бюджэт 3 краін Балтыі у 26-м годзе складае каля 11 мільярдаў даляраў США. Гэта прыкладна ў 8 разоў больш, чым абаронны бюджэт Беларусі. Варта ўлічыць, што насельніцтва ўсіх 3 балтыйскіх краінаў разам каля 6 мільёнаў чалавек. Литва, как бойцовский петух, нахохлилась и доказывает Брюсселю, что готова сражаться до последнего украинца или до последнего литовца. Да, в общем-то, неважно. Гэтыя 3 краіны рухаюцца да мэты 5% ВУП на абарону, што робіць іх лідарамі па гэтым паказніку ў НАТО разам з Польшчай. Польшча, дарэчы, у 26-м годзе плануе каля 54 мільярдаў даляраў абароннага бюджэту. Як войска згрупавана геаграфічна? Беларусь падзелена на 3 зоны кіравання войскамі. Заходняя, ужо поўнасцю сфарміраваная на мяжы са згаданай Польшчай. Паўночна-заходняя, каля Літвы і Латвіі, таксама ўжо дзейнічае. Паўднёвая каля ўкраіны яшчэ толькі ствараецца. І робіцца гэта вельмі ціха, без шуму. Кожная такая зона па сваёй сіле гэта прыблізна як скарочаны армейскі корпус. 2 брыгады пяхоты на тэхніцы плюс брыгада артылерыі. А таксама ўсё неабходнае дадаткова. Гэта інжынеры, сувязь, выведка,
рамонтныя брыгады, хімічная і радыацыйная абарона. Я скажу вам по-простому. Все работы хороши, но служить родному дому нужно, братцы, от души. Асноўная баявая адзінка – гэта мотастралковая, па-простаму пяхотная брыгада. Па сутнасці, кожная такая брыгада – гэта міні-дывізія савецкага ўзору, якая ў баявой моцы цягне на 1,5-2 звычайныя палкі. Полк звычайна мае каля 1-3 тысяч вайскоўцаў. Калі дойдзе да вайны, кожная брыгада, а гэта прыкладна 3000-5000 вайскоўцаў, можа разгарнуць 3-4 узмоцненыя баявыя групы, а пасля дадаць яшчэ 1-2. Колькі людзей у беларускай арміі? На 26 год у арміі служыць прыблізна 63-65 тысяч чалавек. З іх вайскоўцаў каля 48 тысяч. Большасць, гэта 26-28 тысяч, у сухапутных войсках. Ёсць яшчэ каля 6 тысяч у спецназе. Калі пачнецца мабілізацыя, гэтую колькасць можна дацягнуць да 80-90 тысяч за кошт рэзерву першай чаргі. А ўвогуле мабілізацыйныя рэзервы краіны гэта ад 150 да амаль 290 тысяч чалавек. Якая тэхніка ў арміі Беларусі? Каб не тапіцца ў лічбах, проста галоўнае. Танкі каля 600, з якіх боегатовых прыблізна 455. Бронетэхніка – гэта БМП, БТР і падобнае, каля 1620 адзінак. Артылерыя, тая, што страляе снарадамі, больш за 670 ствалоў. Рэактыўныя сістэмы залпавага агню, тыя самыя грады, ураганы, смерчы, паланез, каля 250 установак. Баявыя самалёты – 84, плюс яшчэ дзясяткі на захоўванні. Верталёты каля 50, частка з якіх ужо разбіраецца на запчасткі. Сістэмы супрацьпаветранай абароны, тыя, што страляюць у неба, каб абараніцца ад абстрэлаў іншых, да 310 пускавых установак рознага тыпу. Асобна варта згадаць ракетны комплекс «Іскандер». Ён можа несці ядзерную баявую частку, але рэальна выкарыстоўваць яго ў гэтай якасці, мяркуюць эксперты, можна толькі з дазволу Расіі. Готовность 1. Расчет к бою. Начальник штаба создать цель. Готов. Это мы наносим удар Искандером, да? Да. Дык наколькі гэта моцная армія? Калі сцісла, гэта значна паменшаная копія познесавецкай раннерасійскай арміі, прыкладна памерам з адну сучасную расійскую агульнавайскавую армію сярэдняга калібру. У Расіі такіх 10-12. Эксперты лічаць, што беларуская армія не вельмі моцная, бо гадамі Лукашенка выдаткоўваў грошы на ўнутраную бяспеку. Пагрозу ён бачыў ва ўласным грамадстве, у беларусах. У кастрычніку 22 года Беларусь і Расія афіцыйна актывавалі так званую рэгіянальную групоўку войскаў. Сумеснае ваеннае аб'яднанне, прадугледжанае дамоўленасцямі ў рамках так званай саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі. Што гэта азначае ў практыцы? Беларускія ўзброеныя сілы не перайшлі пад прамое расійскае камандаванне, але беларускія войскі і расійскія падраздзяленні на тэрыторыі Беларусі пачалі разглядацца як адзіная аператыўная групоўка. Былі арганізаваныя сумесныя планаванне, каардынацыя, лагістыка і вучэнне. У выпадку вайны гэтая групоўка павінна дзейнічаць паводле адзінага пляну. Белорусы и россияне никогда не сдадутся. Важна разумець, што гэта не азначае поўнага зліцця арміі. Беларуская армія захавала сваё міністэрства абароны, генеральны штаб і нацыянальную сістэму кіравання. Але ўзровень інтэграцыі з Расіяй стаў значна вышэйшы, чым да 2022 году. Мы ўвесь час пакажам пра баяздольнасць арміі, але ў эфектыўнасці войска ёсць яшчэ адзін фактар – гэта баявы дух салдатаў. Беларуская армія ў ідэалагічным плане слабая, і патлумачыць ім, навошта гінуць, не можа нават сам Лукашенко. Народ наш не приемлет войн. Мы уже натерпелись в истории. Мы понимаем, что погибнет немало наших военных. За что? Зачем им погибать? У многіх арміях цэнтральную ролю адыгрываюць нацыяналізм, рэвалюцыйная ідэалогія або вопыт барацьбы за незалежнасць. У Беларусі афіцыйная ідэалогія ў значнай ступені грунтуецца на стабільнасці, лаяльнасці дзяржаве і памяці пра вялікую айчынную вайну. Для часткі вайскоўцаў гэта можа быць менш матывуючым, чым яркая нацыянальная ідэя. Czołem żołnierze i funkcjonariusze! Беларускія ўзброеныя сілы не ўдзельнічалі ў буйных войнах пасля распаду Савецкага Саюзу. Таму баявы дух даводзіцца падтрымліваць вучэннямі, а не рэальным вопытам.
Падзеі 20-го года і пратэсты прывялі да таго, што погляды грамадзян у тым ліку вайскоўцаў на ўладу і будучыню краіны могуць істотна адрознівацца. Але ўсё гэта не азначае, што беларуская армія не будзе ваяваць або што ў ёй няма патрыятычна настроеных людзей. Часта салдаты ваююць не з прычыны ідэалогіі, а дзеля сваіх таварышаў, сем'яў, падраздзялення і абароны краіны. Семьи-то, что я попал, сюда пошел. Зачем ты туда поехал, сына? Зачем? Тебе надо, дитё мое. Зачем? Бросил всех, Господь же улетел, солнышко. Не, я хотел, денег заработать, чтобы ты была в достатке. Беларуская армія – гэта не папяровы тыгр і не натоўп людзей з рыдлёўкамі. Гэта рэальная вайсковая сіла з танкамі, артылерыяй, авіяцыяй і тысячамі падрыхтаваных вайскоўцаў. Але гэта і не тая, непераможная армада, якую дзесяцігоддзямі малявала дзяржаўная прапаганда. І, магчыма, самае шчырае, што прагучала пра яе за апошнія гады, сказаў не незалежны эксперт і не апозіцыйны палітык, а сам Лукашенко. Потому что мы понимаем, не дай бог будет развязана горячая война, мы будем просто похожи на смертников. Мы просто будем смертниками. Часам одна такая фраза кажа пра сапраўдны стан войска значна больш, чым сотні парадаў, вучэнняў і гучных заяваў пра тое, як кагосьці затруць у парашок.